Магілёўшчына далучыцца да эксперыменту па забароне на продаж алкаголю ў начны час. Правесці яго ініцыіравала Міністэрства ўнутраных справ, пракуратура і медыкі. Хутка у кожнай вобласці Беларусі мясцовыя ўлады павінны вызначыць адзін раён, дзе да завяршэння 2018 года і ўвесь 2019 продаж спіртных напояў будзе забаронены з 23 гадзін да 7 гадзін раніцы. За ўвесь час эксперымента спецыялісты будуць збіраць інфармацыю аб крымінагенным становішчы раёна і не толькі. На мэце паменшыць колькасць злачынстваў і супрацьпраўных дзеянняў, якія здзяйсняюць людзі ў стане алкагольнага ап'янення. В каждой области выберут по одному району, где будет проводиться эксперимент по ограничению реализации алкоголя с 23 часов до 7 часов утра, после чего подведут итоги, а дальше уже будет распространяться на всю республику.